хутчэй бы хто-небудзь з дарослых прыйшоў. А вельмі хочацца паглядзець, як яны спачатку здзівяцца, а потым пачнуць хвалявацца і абурацца. А мы ім нічога не зробіш. Такі дзень. І уяўляю, як феечка пачне плакаць. Ага, і вялікую лужыну наплача. А дзядуля добрадзей пачне айвайкаць. Ага, а ці зможам мы яго спыніць? А Нестор будзе прасіцца, а мы яму нельга. Ён і адправіцца ні з чым. А нянечка Паліночка, як пачне гучна гаварыць, рукамі размахваць. Ага, нагамі тупаць, бровы насупліваць. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто гэта будзе нагамі тупаць і хто гэта будзе громко крычаць? Ой, няня Палінка, а мы не заўважылі, што ты прыйшла. Надпіс бачыш? Толькі для дзяцей. А хто тут дарослы, а? Як хто? Ты наша нянечка. А вось і не адгадалі. Сёння я ніякая не нянечка, а проста Палінка. Ой, Ой. Ні ой, ні ай, ні нават ай-яй-яй. Я ваша лепшая сяброўка. І ты не дарослая, а наша аднагодка? Не, толькі на адзін дзень. гэта нават здорава. А чаго вы уселіся як дзядулькі? Мы тут падрыхтаваліся, каб дарослых не пускаць. А аказваецца, што да нас завітала маленькая дзяўчынка. Ага, і гэта маленькая дзяўчынка прапануе пагуляць. Ну што, будзем шарык лавіць? Ці ў даганялкі, ці можа ў стралялкі? Ух ты! Упершыню нянечка з намі дурэць будзе. Нагадваю, я не нянечка. Ну, чаму на месцы стаім? Даганяем? Глянем, куды ты паляцела. Ой, Палінкі тут няма. Яна быццам скрозь зямлю правалілася. Няхай шукаюць. Добра, я іх правяла. Цяпер у цішыні магу паласавацца маім любімым. Стой! Злавілі ласуна. Думала, нас перахітрыць. Ага, вы меня любите вакол пальца обводить, а я хіба так не могу? Ты хотела ўсе нашы прысмакі адна злопаць і нам нічога не сказаць? Так, Правильно здагадаліся. поклади на место. Да отчапитесь вы от мяне. Я маленькая дзяўчынка и люблю цукерки. Съем столькі, сколькі пожадаю. У цябе ж живот разболится, ты зубы. Я толькі одну талерочку. Нічога у мяне не забаліць. О, гэта ты што робіш? На потым складаю. Цёма, трымай яе, яшчэ трошки, і яна знішчыць усе мои любимые цукерки. Только поспробуйте отобрать, я буду обороняться. Папа, Полинка, наступай. Цукерки не отдам и делиться не збираемся. Ну ты гэта бачыў? Вось гэта нянечка. Ага, што калі ёй спадабаецца, і яна назаўсёды такой застанецца. Ой, тапачка, чашка нам тады будзе. Трэба гэтую дзяўчынку Палінку злавіць, ты на некаторы час спыні. Правильно. Толькі спачатку неабходна адшукаць гарэзу. Давай у засадзе схаваемся. Ой-ой-ой, нялёгкая гэта справа. З'есці ўсе прысмакі у калыханцы. Ой, трэба трошки пасядзець і адпачыць. Ага, трапілася! Ой, гэта вы, свавольнікі, хіба так можна пужаць сваю сяброўку? А хто ўсё смачнае з'еў? Ды ад нас учакаў. Ой-ой-ой, толькі гуляць пачала, вы мяне спыняеце. Ведаеш, Паліначка, мы за табой не паспяваем. Ты вельмі жвавая дзяўчынка і столькі ўсяго прыдумваеш. Что, не падабаецца, калі няня Палінка стала на один день просто дзяўчынкай? Ведаеш, Паліначка, нам спакайней, калі ты зноў станеш нашай любімай нянечкай. Ага, буду за вами сачыць, загады даваць. Ну так. Добра, зноў стану нянечкай, каб вы ад рук не адбіліся. Толькі яшчэ трошачкі пабуду маленькай і разам з вами пагляджу мультфільм. Ой, ну а зараз хуценька бяжыце мыць тварыкі ды чысціць зубкі. Ой, зноў да нас нянечка завітала. І як жа гэта добра. І адразу ў ложачкі глядзець цікавыя сны. Летніх сноў усім. Дабраныч, маленькія.
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.